Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Вясенні экзамен. Юрый Горлаў праінспектаваў ход веснавых палявых работ. Ад бульбы да саджанцаў у Гомелі праходзяць кірмашы выхаднога дня. Вектары развіцця. На Гомельшчыне падвялі вынікі работы БРСМ за год. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Час не чакае, а вясновае поле памылак не даруе. Гомельскую вобласць сёння наведаў міністр сельскай гаспадаркі і харчавання. Юрый Горлаў праінспектаваў ход спраў у Рагачоўскім і Жлобінскім раёнах. Ад гатоўнасці агрэгатаў у палях да захавання тэхналагічнай дысцыпліны на жывёлагадоўчых аб'ектах. Чаму 10 красавіка крытычная дата для рэгіёна? І на што міністр звярнуў увагу кіраўнікоў гаспадарак? Падрабязнасці ведае Таццяна Піменёнкава. Вясновая сяўба набрала максімальныя абароты. Нягледзячы на знешнюю сухасць і пыл над гарызонтам, глеба яшчэ захоўвае ў сабе вільгаць. Галоўная задача сёння – паспець закрыць яе насеннем, пакуль сонца не ператварыла раллю ў камень. Але і панікаваць не варта. Час ёсць. 10 красавіка – тэрмін для заканчэння сяўбы ранніх яравых. Менавіта такая задача прагучала напярэдадні на пасяджэнні абвыканкама з удзелам міністра сельскай гаспадаркі і харчавання. Юрый Горлаў падкрэсліў, у аграрыяў паўднёва-ўсходняга рэгіёну ёсць усе рэсурсы, каб завяршыць сяўбу ў тэрмін. Укласціся ў графік, не патрабаванне для справаздачы. Гэта зачын для будучага ўраджаю. Погодные условия, которые складываются для аграриев, она благополучна и благоприятствует и способствует тому, чтобы все работы мы выполнили в агротехнические сроки. Даже, казалось бы, вот сегодня, работая по Гомельской области, так визуально смотришь, вроде бы поля сухие, да, кажется, но когда заходишь на поле, значит, после прохода посевного агрегата берешь в руку почву, влага есть. Влага есть, конечно, она очень быстро уходит. Мы видим, что сегодня и каналы уже пустые, мелиоративные. Поэтому сейчас очень необходимо. Эта дата была определена 10 апреля не просто так. Рытм пасяўной выразна чутны на полях адкрытага акцыянернага таварыства «Забалацец-2010». Тут аграрыі ўжо пераключыліся на ячмень. Лік ідзе на сотні гектараў і першыя 50 ужо ў актыве аграрыяў. Для мясцовага калектыва гэта не проста лічбы ўзводцы, а заклад будучай кармавой базы. Мы находимся на урочище Замковая гора, здесь порядка 95 гектар. Вообще поле в целом 210, она разбита на две части. Работаем нашей белорусской техники. Сегодня больше 95% техников хозяйства исправлено. Механизаторы. Есть, конечно, не буду скрывать, проблемы с кадровыми вопросами. Нам сегодня плечо помогает от Рогачевским МКК. Рогачевским МКК сельское хозяйство в рамках холдинга находится. Разам сяўбой на Гомельшчыне кіпіць работа по падкормцы азімых. Большасць гаспадарак в области першую фазу вітамінізацыі палёў паспяхова завяршылі і адразу прыступілі да другога этапу. Асаблівая ўвага ў гэтым сезоне азімаму рапсу. Па ацэнцы Юрыя Горлава, культура перанесла зіму на выдатна. Цяпер задача нумар 1 для аграрыяў зрабіць максімум, каб захаваць і прымножыць гэты ресурс. На данный момент проходит вторая подкормка озимого рапса в хозяйстве. Его у нас 700 гектар. Работаем кассом в чистом виде. Почему в чистом? Потому что температура позволяет на сегодняшний день работать им. Ну и, соответственно, после второй подкормки планируем поработать с химией против жука и проведем еще и третью. Благо техника позволяет, но накопление удобрений также. Что твердых, что жидких. Поле і ферма – два бакі аднаго медаля, і поспеху адной сферы немагчымы без дысцыпліны ў іншай. Менавіта таму маршрут міністра сельскай гаспадарцы ў Гомельскай вобласці не абмежаваўся толькі раллёй. Юрый Горлаў праінспектаваў жывёлагадоўчыя аб'екты рэгіёна. У цэнтры ўвагі кармавая база і ўмовы ўтрымання пагалоўя. Кіраўнік дэталёва вывучыў рацыёны і падыходы да вырошчвання маладняку. Якасныя кармы, якія закладаюцца сёння на палях, заўтра павінны канвертавацца ў высокія ўдоі і прыбаўленні ў вазе. Таццяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».
На Гомельшчыне праходзіць маштабны месячнік па добраўпарадкаванні населеных пунктаў, навядзенні парадку на зямлі і азеляненні. Адзін з важных аб'ектаў, да якога патрабуецца ўвага – чыгунка. Па выніках маніторынгу ўздоўж чыгуначных шляхоў гарадскімі ўладамі вызначаны ключавыя кірункі работы. Добраўпарадкаванне прыдамавых тэрыторый і участкаў ля гаражных кааператываў, уборка сухастою, падрэзка дрэў, своечасовы вываз адходаў, азелянення і абнаўлення фасадаў прадпрыемстваў. Видели, что после зимы очень много есть вопросов по уборке территорий и частного сектора, и предприятий разной формы собственности. Поэтому были сделаны акценты о четком исполнении сроков наведения порядка на территориях юридических и физических лиц с приглашением экологических служб, санэпидемиологических служб. Задача до 20 красавіка полностью ликвидовать выявленные недахопы. Ад бульбы і яблыкаў да дрэў і кветак, ды яшчэ і з песнямі. У Гомелі праходзяць вясновыя кірмашы выхаднога дня. Гандаль размясціўся на 2 лакацыях па вуліцы Хатаевіча 9, збоку, што прымыкае да дзіцячай гульнявой пляцоўкі, і праспекце Касманаўтаў 88, паркоўка ў раёне супермаркета. Пакупнікоў чакаюць з 8:30 до 15 гадзін. Тут ёсць усё, каб падрыхтавацца да сезона пасадак. Саджанцы дрэў і кустоў, каб стварыць свой ідэальны сад. Дэкаратыўныя расліны, расад агародніны і кветак, інструменты, угнаенні, сродкі аховы раслін і многое іншае. А яшчэ наведвальнікаў кірмашу цешаць народнымі хітамі. В это прекрасное солнечное утро мы собрались на ярмарку. Наш коллектив поздравляет всех с наступающими праздниками. Всем хорошего настроения. Приходите, покупайте, слушайте наше искусство. Всем хорошего настроения. Реализовывают продукцию фермерские, сельскохосподарчыя прадпрыемствы, субъекты гандлю грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання, гадавальнікі. Пакупнікоў чакаюць па суботах і нядзелях. З пачатку года ў лясным фондзе Гомельшчыны зафіксавана 10 выпадкаў узгарання. Амаль на ўсёй тэрыторыі Беларусі дзейнічаюць абмежаванні на наведванне лясоў. Аб гэтым сведчыць інтэрактыўная карта Міністэрства лясной гаспадаркі. Інспектары лясной аховы ўзмацнілі прафілактычную работу. Тэму абароны лесу працягне Ірына Драбышэўская. Жыхарка вёскі Гранаўка Святлана у тэме пажарнай бяспекі зараз разбіраецца не горш за саміх інспектараў. На вачах у жанчыны, кажа, не так даўно здарыўся пажар. Сухую траву зараз сама не паліць і іншым не дазваляе. У нас есть бочка, обкопанная землей, и мы палим там. Потому что были свидетелем, когда дома горели, поэтому у моей мамы дом сгорел. У нас лес не горел, и сами люди смотрят, чтобы никто в огороде не зажигал костры. Если я мусор убираю, у меня бочка стоит специально, я все это делаю в бочке. И не я один такой. Вот жизнь научила людей быть осторожным. З пачатку года ў лясным фондзе Гомельшчыны зафіксавана 10 выпадкаў лясных узгаранняў. За мінулы год іх было больш за 180. Пацярпела плошча больш за 400 гектараў. У 70% выпадкаў прычына чалавечы фактар. Непатушанае вогнішча, цыгарэта і нават запалка могуць абярнуцца стыхійным бедствам. Інспектары лясной аховы праводзяць вось такія інфармацыйныя рэйды. У нас есть карта запретов на посещение леса. Окрашена карта Беларуси по районам в разные цвета. Оранжевым, желтым цветом, значит, ограничено. Гэтыя абмежаванні дзейнічаюць на тэрыторыі Гомельскай, Брэскай, Віцебскай і Магілёўскай абласцей. У зоне рэчыцкага і лельчыцкага лясгасаў пакуль найбольш бяспечна, але ёсць нюансы. Адсутнасць дажджоў аказвае негатыўны ўплыў. У гэтым лесе пажарная небяспека 3-го класа. Усталяваны шлагбаум, значыць, што ўезд у лес забаронены. Гуляць пешшу яшчэ можна. У нас пока что не зафиксировано возгораний. В прошлом году у нас 11 лесных пожаров, но сколько дымовых точек, их просто не счесть. Один у нас случился от перехода от частного дома владения. То есть человек сжигал сухую растительность, наводил порядок, не смог проконтролировать, предупредить распространение огня, в связи с чем это перешло на лесную территорию. Для моніторингу у лясах усталёўваюць фотопасткі. У зоне рэчыцкага лясгаса іх 22, а на контрольным посту увесь лес як на далоне. На экране у нас имеется расположение
всех вышек с видеокамерами. Говорит, программа в автоматическом режиме снимает все подозрительные объекты, подтверждает как пожароопасный объект или в данном случае ложное сообщение. В данном случае это труба. 14 сакавіка ва ўсіх лясных гаспадарках в области арганізаваныя дзяжурствы згодна с классами пожарной небяспеки. Проведение полевых мероприятий государственной лесной охраны. Далее это закрытие шлагбаумов при наступлении ограничений либо запретов на посещение лесов, вывешивание фотоловушек. У нас их по ПЛХО более 600. Нягледзячы на папераджальныя меры, штогод фотопасткі фіксуюць ад 200 до 400 парушэнняў. Да насельніцтва прымяняецца адміністрацыйная адказнасць, штрафы і папярэджанне. Але галоўнае тут, каб не пакарала сама стыхія. Ірына Драбышэўская, Ганна Кустачова, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вектары развіцця вызначаны. На Гомельшчыны падвялі вынікі работы БРСМ за год. У рэгіёне дзейнічаюць 34 камітэты, якія аб'ядноўваюць больш за 60 тысяч членаў. Ключавыя кірункі працы – рэалізацыя маладзёжных ініцыятыў, патрыятычнае выхаванне, волонтерский рух. Наша задача сегодня действительно посмотреть все мероприятия, которые мы проводим, и дать им новую жизнь, новый формат. Но более важно сегодня, что мы хотим сказать и какой посыл дать, и в том числе нашим первым секретарям районных комитетов и нашей молодежи, что они не должны молчать на наших мероприятиях, они должны говорить о том, какой формат мероприятий им подходит, и говорить о том, что, возможно, и мы в свою очередь делаем неправильно, неверно, и что нас тормозит. Это очень важно, потому что Союз молодежи – это общественное объединение. Общественное объединение – это те люди, которые должны, в принципе, вносить, говорить и давать свои идеи. У цэнтры ўвагі не толькі дасягнутыя поспехі, але і вызначэнне стратэгічных задач на 2026. Одна з самых актуальных – арганізацыя студэнцкіх атрадаў. Набліжаецца трэці працоўны семестр. Летась тут атрады працаўладкавалі амаль 9 тысяч чалавек. На месцы былога дзіцячага санаторыя паблізу населенага пункта Чонкі разгарнулася маштабная будоўля. Тут фарміруюць унікальны адукацыйны кластар. На агульнай тэрыторыі аб'яднаюць розныя ступені навучання – ад дашкольнай да базавай. Пра тое, як ландшафт дыктуе архітэктуру і чаму адкрыцця аб'екта чакаюць сотні сем'яў. Далей у сюжэце. Пляцоўка будучага навучальнага корпуса размешчана ў маляўнічым месцы на беразе Сожа. Унікальны, але няпросты узгорысты рэльеф стаў адной з асаблівасцяў праекта. Перад архітэктарамі стаяла задача не проста ўзвесці будынак, а арганічна ўпісаць яго ў прыроднае асяроддзе, захаваць пры гэтым бяспеку і функцыянальнасць. Там очень много озеленения, все очень красиво, но достаточно сложный ландшафт. Чтобы сделать эту пристройку, нам пришлось вот в этом месте косогор его полностью убрать и построить подпорную стенку, потому что не представлялось возможным сделать хороший уклон, чтобы это было безопасно, чтобы было достаточно освещения в классах, поэтому нам пришлось немножечко вот облагородить эту территорию. Работы на аб'екце пачаліся зусім нядаўна, але тэмп узяты рэкордны. Штодня тут задзейнічаны дзясяткі чалавек і больш за 20 адзінак спецтэхнікі. Будаўнікі працуюць без выхадных. Зараз ідуць вываз грунту, монтаж падмуркавых блокаў і монолитное бетонование подпорной стенки. Тех задач, которые нам поставлены губернатором, нам нужно вести этот объект к началу учебного года, поэтому будем принимать все меры, связанные с организацией процесса строительства, с обеспечением материалами, поставками материалов, с организацией работы на объекте для того, чтобы выполнить поставленную задачу и к учебному году, к началу учебного года ввести объект в эксплуатацию. Чонкі сёння адзін з самых дынамічна развіваючыхся населеных пунктаў у раёне. Штогод тут уводзяць да 5 шматкватэрных дамоў. Каб сацыяльная інфраструктура не адставала, тэрыторыю старога дзіцячага лагера паэтапна ператвараюць у адукацыйны гарадок. Тут ужо паспяхова працуюць 2 дзіцячыя садкі, пачатковая школа і школа мастацтваў. Новы будынак злучыць пераход з існуючым корпусам пачатковай школы. Будут на втором этаже располагаться многофункциональные кабинеты физико-математического и химико-биологического профиля. На первом этаже будут размещены кабинеты, специализированные по трудовому обучению. Будет в школе интерактивный пол, будет хороший спортивный зал с планируемым скалодромом.
Будут очень интересно оформлены рекреация. Поэтому здание будет новое, современное, и мы будем ждать наших детей. Для многіх сем'яў у Чонках гэтая будоўля доўгачаканая падзея. Асабліва востра гэтае пытанне стаіць перад тымі, у каго дзеці рознага ўзросту. Пакуль адукацыйны цыкл не замкнёны, кожная раніца ператвараецца ў складаны лагістычны маршрут. Хотим, конечно, чтобы было все в одном месте, это удобно, это безопасно даже, когда утром всех раздали по учреждениям и сама, значит, пришла на работу. З пераездам школьнікаў у сучасны кампус стары будынак базавай школы ў цэнтры пасёлка не застанецца без справы. Аб'ект будзе перададзены сістэме сацыяльнай абароны. Тут плануюць адкрыць буйны філіял цэнтра абслугоўвання насельніцтва. В отделении у нас планируется работа в условиях полустационара для молодых инвалидов, а также мы планируем организовать работу для граждан пожилого возраста, которые будут ходить тоже, посещать клубы различные и кружки по интересам, ну и выполнять нашу национальную стратегию «Активное долголетие». Маштабнае ператварэнне тэрыторыі былога лагера – прыклад рацыянальнага выкарыстання рэсурсаў. Пакуль адны ствараюць падмурак для развіцця будучага пакалення ў сучасным кампусе, іншыя рыхтуюць праект дома клопату для тых, хто ў ім мае асаблівую патрэбу. Мэта – стварыць у Чонках камфортнае асяроддзе для кожнага. Вікторыя Шахварстава, Ганна Кустачова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Кандытарскае мастацтва супраць законаў фізікі. Гамяльчанка Вольга Васілевіч стала пераможцай міжнароднага чэмпіянату па вырабе антыгравітацыйных тортаў у Маскве. Яе салодкі шэдэўр на тэму народных святаў заняў першае месца ў адной з конкурсных номінацый. Падрабязнасці у наших корреспондентов. Сегодня у нас в заказе торт «Шарм». Сейчас мы будем его оформлять. Веточка у нас рисуется произвольно, как пожелает душа ваша. Вось уже 25 гадоў Вольга Васілевіч працуе кандытарам на вытворчасці салодкіх дэсертаў. Прызнаецца, што прафесія выбрала яе сама і захапіла творчым працэсам. Палёт фантазіі і арыгінальнае выкананне з-пад умелых рук майстра выходзяць філігранна оформленные вырабы. Торт у нас заказан для женщины. Мы используем розовые нежные тона, чтобы порадовать женское сердце. Каждый торт с частичкой души кондитера. У людей радость и у нас радость. Поэтому стараемся, чтобы все было торжественно, ярко, красочно. Гэта унікальны салодкі шэдэўр прынёс Вользе Васілевіч перамогу на міжнародным чэмпіянаце па вырабе антыгравітацыйных тортаў у Маскве. Ён прысвечаны народным святам, традыцыям і звычаям славян. Тема конкурса была «Россия объединяет». Что объединяет нас с Россией? У нас общие традиции, у нас общие праздники, колядки. Ходили мы колядовать, ходят и наши дети. Масленица. Праздник Ивана Купала знают тоже все. И еще весенний праздник, день весеннего равноденствия, когда зазывают весну. Всем знакомы эти праздники, всем они близки. Прэстыжны турнір сучаснага кандытарскага мастацтва аб'яднаў 150 прафесіяналаў і аматараў з Беларусі, Расіі і іншых краін. Канкурэнцыя была жорсткай. Улічваліся тэхніка, спецэфекты і акуратнасць выканання. Масціка і замальт, лепка, роспіс, барэльеф. У рабоце Вольгі Васілевіч каля 15 тэхнік і ўсе элементы дэкору ядомыя. Уразіць журы атрымалася. Почему торт вращается? Это тоже один из спецэффектов. Тоже где-то момент антигравитации. На масленице было чучело, которое можно было поджечь, и оно воспламенялось. Тоже спецэффект. В печке светятся угли, как в настоящей печи. Каждый элемент, все шло в копилочку. На шаг ближе к победе, на шаг ближе к награде. Рыхтавалася Вольга да чэмпіянату ў вольны ад працы час, прыкладна 1,5 месяца. Вечерами в этой комнате за этим столом создавался торт. По детали, по элементу. Где-то что-то получалось, где-то что-то приходилось переделывать. Где-то училась на собственных ошибках. У маштабных конкурсах кандытарскага мастацтва Вольга Васілевіч удзельнічае ўжо 7 гадоў. Скарбонка дасягненняў поўны ўзнагарод. Такія спаборніцтвы дораць эмоцыі, каштоўны вопыт, натхняе і ва ўсім падтрымлівае сям'я. Муж транспортировал торт, помогал везти, помогал устанавливать. Ребенок, он был всегда рядом. Какие-то мелочи. Я помогу. Хорошо, помогай. Дочь старшая приходила как самый главный эксперт, вносила свои поправки. Прислушиваешься к семье, потому что семья – это семья, плохого не посоветуют.
Муж і дзеці не толькі галоўныя памочнікі Вольгі ў справах, але і самыя патрабавальныя суддзі яе кулінарных вырабаў. Іх ацэнка заўсёды самая важная і неабходная. Вкусно? У кандытарскім мастацтве, як і ў любой іншай прафесіі, няма мяжы дасканаласці. У Вольгі Васілевіч яшчэ шмат творчых ідэй, якія абавязкова знойдуць сваё ўвасабленне. Вераніка Варашыліна, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». І аб надвор'і. У бліжэйшы час у рэгіёне чакаецца пахаладанне. З 4 па 11 красавіка надвор'е прыме няўстойлівы характар. Атмасферныя франты абумовяць не толькі ападкі, але і паступленне халодных паветраных мас. Панядзелак пачнецца з дажджоў. 6 красавіка днём да +4, уначы ад 3 да 4 градусаў цяпла. Далей на працягу тыдня слупкі тэрмометраў апусцяцца ніжэй. Магчымы начныя замаразкі і дзённыя дажджы. Мінімальная тэмпература ноччу упадзе да -1, днём да 2 градусаў цяпла. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.